Фокус тонкай лінзы. Эксперыментальна вызначым галоўны фокус лінзы. Для гэтага нам спатрэбіцца экран, асвятляльнік, тонкая збіральная лінза, тонкая рассейвальная лінза. На дваяка выпуклую лінзу накіроўваем ад асвятляльніка паралельна яе галоўнай аптычнай восі прамені святла. Пасля праламлення ў лінзе яны перасякаюць галоўную аптычную вось у адным пункце, які называецца галоўным фокусам лінзы. Дваяка выпуклая шкляная лінза, змешчаная ў паветры, збірае праломленыя прамені. Таму такая лінза называецца збіральнай. Працягваем дослед. На дваяка ўвагнутую лінзу накіроўваем ад асвятляльніка паралельна яе галоўнай аптычнай восі прамені святла. Пасля праламлення ў лінзе прамені разыходзяцца, а іх прадаўжэнні перасякаюцца ў адным пункце, які называецца галоўным фокусам лінзы. Дваяка ўвагнутая шкляная лінза, змешчаная ў паветры, рассейвае паралельны пучок падаючых на яе праменяў. Таму такая лінза называецца рассейвальнай.